Вітаю, мой дарагі сябра. Глыбока ўдыхні і павольна, свабодна выдыхні, адпускаючы разам з паветрам усе клопаты і турботы. Наступныя колькі хвілін прысвяці сабе. Тут і цяпер існуеш толькі ты. Уладкоўвайся зручна, заплюшчвай свае вочы і слухай мой голас. Зрабі глыбокі ўдых. Адчуй, як цёплае паветра напаўняе цябе. Пяшчотнай хваляй разыходзіцца па ўсім целе, ад макаўкі да кончыкаў пальцаў на руках і нагах. На выдыху адпускай са свайго цела усё напружанне, усю стому. Адпускай са сваёй галавы усе думкі, клопаты, турботы. Выдыхай, адпускай. Новы глыбокі ўдых. Лёгкае паветра запаўняе тваю галаву. Яно выдзьмувае усе лішнія думкі. Твая галава робіцца лёгкай, бязважкай. Мітусня ў ёй прыпыняецца. Твой розум стае спакойным і чыстым, быццам глыбокае лясное возера. Далей цяпло і супакаенне разліваюцца ад макаўкі па тваім твары. Расслабляюцца лоб, павекі, скулы, крылы носа. Цяпло і расслабленне сцякаюць быццам мёд на твае вусны, сківіцы, падбароддзе. Твая галава цалкам расслабленая. А цёплая пяшчотная хваля сцякае ніжэй на тваю шыю. З глыбокім удыхам твая шыя робіцца пластычнай, мяккай. З выдыхам з яе сыходзяць усе заціснутасці і напружанне. Твая шыя цалкам расслабленая. Расслабленне Перацякае на твае плечы. Лёгкай хваляй змывае з іх увесь цяжар адказнасці, усе клопаты. Табе стае лёгка-лёгка. Адчуй, быццам за тваімі плячыма разгортваюцца моцныя крылы. Спусціся сваёй увагай ніжэй. Хваля расслаблення і цяпла запаўняе твае грудзі. Яна змывае з іх стому і клопаты. Твае грудзі вызваляюцца ад усіх заціснутасцей, напружання. Глыбокі ўдых напоўніцу. На выдыху адпусці усе нявыказаныя крыўды, непражытыя хваляванні, усе страхі і турботы. Выдыхай, адпускай. Цяпер ты дыхаеш лёгка і вольна. А хваля цяпла і спакою ахінае тваю спіну, расцякаецца па ёй, змываючы напружанне і стому. Табе хораша і утульна, бяспечна і спакойна. Пяшчотная хваля разыходзіцца ад тваіх грудзей па ўсім целе. Адчуй, як яна сцякае па тваіх руках, ад плячэй да кончыкаў пальцаў, забіраючы з сабой напружанне і стому. Твае рукі цалкам расслабленыя. Цяпло і радасць ад самага сэрца разыходзяцца далей. Яны спускаюцца да твайго жывата. Удых, і твой жывот напаўняецца цёплым паветрам. Яно выціскае ўсё напружанне, усе заціснутасці. Табе стае лёгка-лёгка. Усе вантробы супакойваюцца, напаўняюцца лёгкасцю, цяплом, спакоем. З наступным удыхам перамясці сваю увагу на паясніцу. Адчуй, як цяпло і лёгкасць напаўняюць яе. На выдыху адтуль сыходзіць усё напружанне. Паясніца расслабляецца. Цяпер твая спіна цалкам расслабленая. А зараз цёплая пяшчотная хваля супакаення ахінае твае сцёгны, змываючы увесь сорам і пачуццё віны, усю стому і напружанне. Адчуй, як лёгка, утульна і спакойна стае тваім сцёгнам. А хваля цяпла рушыць далей. Яна сцякае па тваіх лытках да самых стопаў. За ёй па тваіх нагах разыходзяцца лёгкасць і расслабленне. Уся стома, усё напружанне сыходзяць. Твае ногі цалкам расслабленыя. Адчуй, як усё тваё цела быццам лёгкай утульнай коўдрай ахутана спакоем і радасцю. Ты быццам лунаеш паміж небам і зямлёй. Табе хораша і спакойна. Тваё цела цалкам расслабленае. Кожны чалавек пачынаецца з кропкі. Знайдзі сваю кропку адліку. У жанчын гэта ніз жывата. У мужчын сонечнае спляценне. Адчуй у самым сваім цэнтры яркую, зіходкую, цёплую жарынку. Адчуй, як яна б'ецца разам з тваім сэрцам. І ўвесь сусвет пульсуе ў гэтым рытме, рытме твайго сэрца. Разгледзь уважліва сваю жарынку, якой яна формы, якога колеру, якога памеру. Вазьмі яе на далоні. Няхай з іх злятае яна лёгкай парушынкай. Назірай за яе палётам і кроч туды, куды яна цябе павядзе. Ты крочыш па ледзь прыкметнай сцяжынцы. Адчуй пад сваімі босымі нагамі цеплыню нагрэтага на сонцы пяску. Адчуй, як тваімі валасамі гуляецца ласкавы ветрык, а сонечныя промні пяшчотна кранаюць твой твар. Удыхні на поўныя грудзі водар прыгожых кветак. Сцяжынка віецца пад тваімі нагамі і вядзе цябе ўніз. Кроч па ёй смела. Адчуй, як цяпло прагрэтага на сонцы пяску патроху змяняецца прыемнай прахалодай вільготнага жвіру. Шаты дрэваў над табой стаюць усё больш густымі. Патрошку знікаюць сонечныя промні. Ты спускаешся ніжэй і ніжэй. І вось перад табой уваход у глыбокую таямнічую пячору. З яго вее прахалодай і загадкавасцю. І твая жарынка-парушынка вядзе цябе наўпрост туды, у пячору. Кроч за ёй смела. У сярэдзіне пячоры цёмна і вільготна, але табе абсалютна не страшна, бо твая жарынка асвятляе увесь шлях. Кроч за ёй у самыя глыбокія нетры тваёй пячоры перараджэння. Кроч глыбей і глыбей. І вось у самым цэнтры самых глыбокіх нетрах пячоры ты бачыш вялікае вогнішча. Палюбуйся на полымя, яго пералівы, на яго трапяткі танец. Побач з вогнішчам ты бачыш вялікі кацёл. У ім цёмная вада. Апусці руку ў яе. Адчуй, якая яна цёплая і прыемная. Скідвай сваю вопратку і пагружайся ў гэтую ваду. Спакойна і павольна апусці ў цёплую ваду спачатку адну нагу, затым другую. Кацёл настолькі вялікі, што ты можаш цалкам выпрастацца ў ім, бы на зручным ложку. Павольна і спакойна апускайся на самае дно. Адчуй, як цёплая вада павольна і пяшчотна абдымае цябе з усіх бакоў, накрывае з галавой. Цёмная вада змывае з цябе ўсё: думкі, успаміны, жаданні, планы, мары, пачуцці. Само ўсведамленне, хто ты і дзе ты. Тваё цела і розум цалкам ачышчаюцца, вызваляюцца ад усяго, што на іх наліпла за ўсе гады жыцця. Ты быццам раствараешся ў гэтай цёплай і цёмнай вадзе. Паступова ты зноў пачынаеш усведамляць сябе. Адчуваць сваё цела. Паціху падымайся і выбірайся з катла. Адчуй і ўбач, як вада збягае па тваёй скуры, змываючы рэшты былога жыцця. Выходзь у сваё новае, лепшае жыццё. Падыходзь да вогнішча і абсушыся каля яго. Прыслухайся да сваіх адчуванняў. Ты адчуваеш вялікую і шчырую радасць ад той лёгкасці і свабоды, што зараз пануюць унутры цябе. Ты пачынаеш новую старонку, новае жыццё, у якім ты можаш усё. Услед за сваёй жарынкай-парушынкай выходзь з пячоры. Падымайся па сцяжынцы ўверх да прыгожых кветак і сонечных промняў, насустрач ласкаваму ветрыку і высокаму небу, насустрач свайму новаму, лепшаму жыццю. Зрабі глыбокі ўдых. Адчуй усё сваё цела ў прасторы і часе. Адчуй, якое яно здаровае, прыгожае, гарманічнае, якое яно мудрае і поўнае святла, любові, падзякі. На выдыху расплюшчвай свае цудоўныя вочкі. З нараджэннем, мой дарагі сябра!